Сёння ў тэатры беларускага радыё мы звернемся да творчасці народнага паэта Беларусі Максіма Танка. Яго паэма «Янук Сяліба» – адзін з першых эпічных твораў ваеннага часу. Яна была напісана ў 1943 годзе. Тэматычна твор звязаны з ваеннай лірыкай паэта і ў той жа час сваім сюжэтам як бы працягвае вядомую паэму «Нарач». У цэнтры гэтай паэмы «Янук Сяліба» перыпетыі жыцця беларускай вёскі ў гады вайны, а больш дакладна лёс камандзіра партызанскага атрада Янука Сялібы і яго жонкі Раіны, якая свядома ідзе на смерць дзеля ратавання каханага і іншых партызан, а па сутнасці дзеля вызвалення роднай зямлі ад фашысцкай навалы. Такім чынам, зараз у тэатры беларускага радыё мы слухаем радыёпастаноўку «Янук Сяліба» паводле аднайменнай паэмы народнага паэта Беларусі Максіма Танка. Рэжысёр-пастаноўшчык, народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская. У галоўных ролях Янука і Раіны заслужаныя артысты Рэспублікі Беларусь Ігар Лапцінскі і Людміла Цімафеева. Год запісу 1964. На скрыжаванні палявых дарог здаўна стаіць сяло Чырвоны Лог. На ўсход падковы векавечны бор, на захад край імшараў і балот, дзе ў тоне таямнічыя азёр глядзіцца толькі неба ды чарот. Раней батрачыла сяло Чырвоны Лог. Яшчэ пад паскам бацькаўскі парог Янук пакінуў. У паноў служыў, рыбачыў, нёманам ганяў плыты, у радах паўстанцаў з кобрынцамі быў, як трапіў за астрожныя драты, адкуль праз некалькі панурых год чырвоны верасень вярнуў яго. О, памятныя дні сустрэч свабоднай бацькаўшчыны! Ледзь пазнаў Янук сяло з гарбамі рыжых стрэх, калі народныя дарогі завітаў. Шумелі вераснёвыя сады. Янук прыстаў ля студні, і тады дзяўчына запыталася: «Ты чый?» «Знайду вось хату, можа, буду твой. А як завуць цябе?» «Лукашавай дачкой». Няўжо, Янук, яе ты не пазнаў? Завуць яе Раінай. Няўжо такі яна? Як расцвіла. Што ж, ты сам змяніўся, пасталеў, і сонца не асмужыла яшчэ. На твары лёг маршчына ў першы след, і пацямнела сінява вачэй. Жыццё было настаўнікам ліхім, але нішто не пагасіла ў ім душы паэта, палкую любоў, якую ў сэрцы ён збярог, пранёс, любоў да бацькаўшчыны, да сяброў, да родных ніў, узгоркаў і бяроз. А сёння ў новай хаце Янука іграць стараўся цішка музыкант. Ён з Януком з маленства сябраваў, батрачыў разам, весела няхай шуміць ад хмельнай брагі галава, танцуюць госці, хата і страха. Прыбраная на лаве за сталом сядзіць шчаслівая Раіна з Януком.
убор вясельны вышыты на ёй, сама прыгожая ў веснавой красе. І вочы майскай цепляцца зарой, аж заглядаюцца на маладую ўсе. Тут шмат абліччаў радасных кругом. Адзін гарыдавец пануры за сталом сядзіць, задумаўшыся. Эх, шкада. Хоць быў, здаецца, скрыцены хіцёр, але раінай вось хто завладаў. Ды калгас руйнуе ўсё жыццё, якое будаваў я пры панох і за якое ўсё аддаць бы мог. Гарэлку п'е, не зводзячы вачэй сярдзітых з янука. У ім агонь пякельны разгараецца, пячэ, і ён не ў сілах пагасіць яго. Падняўся з лавы і чырвонцаў шмат на струны кінуў. Эй, там! Одному играй мне, Тишка. Думаю, яшчэ я на хаўтурах нечых пагуляць. Спяшаешься, гарыдавец. Хутчэй самога давядзецца адпяваць. Лепш на памінкі грошы назбірай. Янук не кончыў. Раптам, як таран, гарыдавец абрушыў на ўсіх. Эх, гады! Нож бліснуў у руках. Иди адгэтуль, волк! Ты больш не сябра наш. На помач брату кінуўся Васіль, каваль Таўкач і старшыня Лукаш. Не скора ў хаце быццам у вуллі, дзе бортнікі нядаўна пабылі, улёгся шум. З раінай пры агні дзяўчаты ў хаце навадзілі лад, збіралі бітае начынне і смяяліся, на шчасце столькі шкла. Сяўба закончылася яравых, ад гумен аж да сосен баравых, упершыню без межаў і былля, як стол вясельны, рунню маладой прыбралася калгасная зямля. І гэты стол гарыдавец рукой сам ведае, не ў сілах абярнуць. Ідзе ён па густому ячменю, і хоць усё зраўняў стальны нарог, ён гаспадарскім вокам пазнае па валунах, пазначаных мясцох, шнуры суседзяў і шнуры свае. Ці не ўчарашняга шукаеш дня, гарыдавец? Ён здзіўлены падняў апушчаную галаву. Раіна, што ж, адгадаць табе не цяжка, ведаеш сама. Знарок я выйшаў, каб цябе спаткаць. Прасвета ў маім жыцці няма. Вось толькі ты яшчэ перада мной з'явілася надзеяй і зарой. Раіну страх раптоўны ахапіў. Не ведала, ці ўцякаць, ці не. Гаворыш ты, як п'яніца сляпы. Скажы, нашто ўсё гэта ведаць мне? Усё ж, Раіна, я цябе прашу, паслухай. Тайна вобраз твой нашу, яшчэ з тых ясных і шчаслівых дзён, калі я дужым быў гаспадаром, калі сам Войт, пан капітан Шарон, прысесці рад быў за маім сталом. А сёння лёс я праклінаю свой, і ўсё, што дом разбурывай мой. Дом, у якім у думках бачу я, як сонца сцены заліло святлом, і ты ў сям'і, адзіная моя, сядзіш пад абразамі за сталом, але развеяўся сон залаты. Што ў гэтым катаржніку бачыш ты? Ён больш калгас свой любіць, як цябе. Пакуль на райскія яго сады асыпле красак веснавая бель, нямала слёз пазнаеш і бяды. Хоць, можа, ты безлітасны прысуд за гэта вынесеш, але прашу, дазволь хадзіць мне па тваіх слядах, дазволь хоць глянуць на цябе падчас, бо веру, што між палявых дарог
Яшчэ ў жыцці сустрэнемся не раз. Не, гарыдавец, я не хачу ніколі ад цябе пра гэта чуць. Кахаю іншага, і толькі з ім свой лёс звязала назаўсёды я. Няхай сабе па прыгарку крутым, па кручах сцежка павядзе мая, але не толькі ты. Ніхто ў жыцці мяне не змусіць век з яе сысці. Усё мне, дарагое, ты клянеш, і ад ненавісці твая любоў, як той палын з-пад узараных меж, які, відаць, не на дабро ўзышоў. Ідзі сваёй дарогаю. Пайшла. Сляпы. Як спадзявацца мог знайсці спагаду, лежачы ля ног дзяўчыны гэтай. Што я зараз ёй? Забылася, што быў гаспадаром, і што не раз прыходзіла жнеёй сабе на ўборы зарабіць сярпом. З дубровы ветер нёс праз верасы далёкі гоман, крыкі, галасы. Галёкалі, крычалі на ваўка калгаснікі. Праз агароды бег сваёй ж віроўкай старшыня Лукаш, за ім каваль Таўкач, яшчэ Ігнат, далей адно Янук з банадыком. Ішлі нястомна следам за ваўком. Калёс пачуўся блізкі перастук. У Мітрафана запытаў Янук: Ваўка нідзе ты не сустрэў, сусед? Не бачыў, не. Вы ўсё палюеце. Здаецца мне, самім хавацца трэба будзе нам. Чаму? Чуў? Пачалася з немцамі вайна. Калі аднойчы вечарам дамоў, змарыўшыся гарыдавец прыйшоў, гасцей застаў неспадзявана ён. Не пазнаеш? Гаспадара? Гаспадара? Тады палі агонь, ды на акно павесь які рызман, каб не прывабіла каго святло. Капітан Шарон? А я ў пацёмку пана не пазнаў. Што ж вас да нашых прывяло старон? Ці вецер спадарожны, ці вайна? Усё, шаноўны, толькі ведай, шмат што змусіла мяне прыйсці назад з кафэ варшаўскіх да берлінскіх штрас. Шкада было пакінутай зямлі. Прызнацца, шчыра сумаваў без вас. Пра ўсё пагутарым. Цяпер наліў чаркі нам, да і сабе паўней частуй, хоць і непрошаных гасцей. Дарма, пан крыўдзіш, я вам дужа рад. Ну, дзякуй, веру. Можа, разам нам і за сустрэчу, і за новы лад гарэлку ў чарцы асушыць да дна. Я не забыў, што ты мяне ад віл мужыцкіх некалі збярог. Як перавёз праз паплавы ў чаўне, і за граніцу ўцячы памог. Ды што вы, пане? Я гэта помню, і сваім сябром змагу сягоння адплаціць дабро. О, пане, што вы, пане? Але, шаноўны, горка будзе тым, хто ў хаце мой пераступіў парог, хто гаспадарыў на гумне маім, мне трэба ведаць, хто і колькі іх. Спішы мне зараз, Мітрафан, усіх. Не бойся, Над, калі іх будзе шмат. Пішы. А ты, шаноўны, налівай. Эх, Митрофашка, вспоминай. Ну, так, Лукаш, Демяненко, Панас, Яким Кривы, Кулик
Круты? Яшчэ небожчыка ўнёс бы ты, пісар. Дзе тут чорт, а дзе святы, не разбярэш у мудрасці тваёй. Але патрэбных вось забыўся ўспомніць мудрай галавой. Пішы Сымона, ён дзеліў пакос, зямлю. Яшчэ пішы Банадыка і главара Сялібу Янука. Паўднём дарогі раптам ажылі, абозы раненых і бежанцаў пайшлі, як хвалі бурай гнаныя на ўсход, і сык, і плач, калёс засмяглых скрып, шум грузавых машын, як крокот вод, усё злівалася ў жахлівы крык, або фантанамі агню, зямлі, з грымотамі ўзрываліся, калі бамбіў пікіруючы месершміт. Янук з Раінай выйшлі за гумно, дзе зелянела поле ярыной, як мора калыхалася трава на выгарках, і хмарамі цямнеў над балатамі небасхіл, калі Янук з Раінай між кустоў і дрэў па кладках праз імшары перайшлі. Чырвоны лог ужо далёка быў. Не плач. Перажывём бяду вайну. Нажытые нелёгка пакідаць на здзекі глум раз'юшанай арды, але заплоцяць ворагі крывёй за ўсе свае звярыныя сляды. Не плач, не бойся, жаворонок мой. Я не боюся за сябе, Янук, а за дзіцё сваё, што ў вайну жыць прыйдзе на пакутную зямлю. Як засланю яго я ад вятроў, чым шчасце наша ў горы атулю. Яны ўзышлі на астравы дуброў. Янук Раіну на руках панёс. Адкуль ты ведаеш дзіцячы лёс? Мо перад ім шлях сонечны ляжыць. Ён гаварыў, а шум дажджу, крушын і рокот грому в сполохах зарніц у словы ўварваўся і глушыў. Забытая людзьмі ужо нямала год, смалярня пуставала між балот. Па плечы зруб зарыўся ў пясок, зялёны мох драніцы пакрываў, у спарахнелых смаляных пазох густая прабівалася трава. Глухі быў гэты і спакойны кут. Янук з Раінай затрымаўся тут, каб лепш разгледзецца і пачакаць сяброў, што меліся прыйсці сюды. Праз дзень з'явіліся каваль-таўкач і стрэльбамі Васіль і Банадык. Расказвайце, як здолелі прайсці? У гумне хаваліся, калі фашысцкія разведчыкі прыйшлі, і з аўтаматаў вуліцы, сады, і прачасалі ўвесь чырвоны лог. О, Боже мой! Пасля заваявацелі прыйшлі, і кланяючыся аж да зямлі, і шапку зняўшы, выйшаў на парог гарыдавец. Ён немцаў сустракаў. І воец Шарон каля яго стаяў, апрануты мо ад дажджу, стары, нібы пазычаны ў каго рызман. Ён па-нямецку нешта гаварыў двум афіцэрам. Хэнген партызан. Янук уважна слухаў, меркаваў. Чаго ў лагу чырвоным войт шукаў? Мо памыліўся ты? Мо не Шарон? За 10 крокаў ад мяне стаяў. Як памыліцца? Добра бачыў, ён. У пекле гадзіну пазнаў бы я. Так. Ён добра ведаў гэты змрочны лес. А поўначы знайшоў бы выхад след між расахатых выварацеў дрэў
між непраходных нетраў баравых. З-пад ног яго спалохана ўзляцеў, ледь не сарваўшы шапкі з галавы, стары жыхар імшара Цецярук. Штодня кружыў каля лага янук. Сам непрыкметны, ён за ўсім сачыў з кустоў, з густой аселічнай травы. Часамі блізка падпаўзаў уначы ён да пастоў нямецкіх вартавых. Яму хацелася адведаць дом, зноў паглядзець народнае гняздо. Хоць немцы і не пакідалі лог, усё ж рашыў схадзіць з банадыком ён па харчы, па вопратку ў сяло. Туман сівы ўсё засцілаў кругом, калі садамі праз платы тыны да першых хат прабраліся яны. Сяло маўчала, быццам карнавал спраўляла смерць, і зараз у цішы все спалі змораныя напавал, і чорны жах глядзеў з разбітых шыб. Глядзі, янук! На агародзе нечы труп чарнеў, калючым дротам звіты па руках. Янук пазнаў па вопратцы. Вісеў баян вясковы, цішка музыкант. Бывай, наш друг, ты не мінуў бяды. Хоць сам не падыходзіў бы туды. Янук не чуў. Не зводзячы вачэй, глядзеў на гэту шыбеніцу ён. Нібы навек запамятаць хацеў яе і хмару кружачых варон. Гавораць, неблагі быў музыкант. Пачуўся голас. Ляскнуў аўтамат. Эге, як бачу, тут знаёмы госць. Чуў пра цябе, янук Сяліба, шмат. Ох, добра было б зараз аўтамат. Хацеў схапіць за пояса тапор, але як воўк асаднік быў хіцёр. За кожным рухам янука сачыў, падняў памалу парабелам свой і выстраліў над самай галавой. Калі са мной не хочаш гаварыць, тады оберштурмфюрер у руках цябе больш ветлівым навучыць быць. І раптам выстрал. Гэта банадык, каб выратаваць янука з бяды, з двухстволкі залп ён па шарону даў. Асаднік скочыў, але не прабег, і на зямлю асунуўся, як мех. У мурожнай аселічнай траве ляжаў з трафейнай шапкай рэвальвер. У шапцы быў паперы нейкай ліст. Янук схаваў за пазуху яго. Чытаць на месцы не было, калі адкрылі немцы з вуліцы агонь. Гады! Вальвера спуск янук націснуў, стрэліў у адказ агнём прыцэльным, і з банадыком у лес праз жыта пачалі ўцякаць. А карнікі тут сталі лютаваць. Чырвоны певень узмахнуў крылом, запеў, аж дым узняўся над сялом. Ён перакінуўся на гумны, на сады. Пачуўся плач дзяцей, жанок, сірот. Яго не заглушыў і кулямёт. Ён нарастаў, як навальніцы стогн. Плыў на палі, шумелі каласы. Плыў на азёры, закіпала тонь. Плыў на лясы, згіналіся лясы. Каля старой смалярні з кожным днём ярчэйшым разгараліся агнём для помсты сэрцы. У тую ноч, хто ўратаваўся, выйшлі ў лясы. Каля старой смалярні кожны дзень зямлянкі вырасталі між карчоў. Шмат адусюль прыходзіла людзей з суседніх вёсак, з дальніх хутароў. Дазорны партызан аклікнуў янука. Вось падзівіся, камандзір.
знайшоў якога рэдкага баравіка. Ты, Митрофан? Чаго ты тут блукаў? Не вер, сусед, я сам цябе шукаў. Што праўда, заблудзіўся ў лазніках. Янук маўчаў. Стараўся адгадаць, што гэтага сцярвятніка загнаць магло сюды, бо знаў, чыя рука пісала Войту знойдзены данос. Няўжо Шарон яго паслаў шукаць свой парабелам шапкаю? Ну што ж, чым нас прыйшоў пацешыць, Митрофан? Гняздо арлінае ты выбраў, атаман. Але даведаўшыся ўначы, што за цябе 3000 рублёў даюць фашысты, перасцерагчы цябе ад шыбеніцы я прыйшоў. Янук маўчаў. Не, гад, ты з іншай мэтай заблудзіў сюды. А ну скажы, за колькі б нас фашыстам ты прадаў? Чаму так раптам запытаў? Па што грашыць? Не знойдзецца прадажнай душы і юды гэткага між нас аднасельчан, які сваіх бы выдаў за грашы. Янук дастаў з-за пазухі данос. А можа, не пазнаеш ты, чыёю гэта пісана рукой? Што, страх напоўніў вочы пеляной? Пазнаў свой спісак. Прымусілі мяне! Віна ў тым не моя. А хто музыку выдаў? Не, сусед, не я. А хто? Гарыдавец. Не буду я маўчаць. Ён цішку выдаў. Ну, што яшчэ сказаць? Скажы, ты, пэўна, ведаеш, ці шмат сабак пільнуе немца Курта Сон? І як узброены яго атрад? Чаму маўчыш? І жах у тваіх вачах. Не, сусед, я ўсё скажу, сусед. У Курта мала сілы. Па начах сям-там ён расстаўляе вартавых ля стараставай хаты на гумне. А кулямётаў не сманю ў іх і не прыходзілася бачыць мне. Ну, добра. Всё на гэты раз. Ты... Адведи его, Тарас, и добра волка стеражи. Ходем, ён от Тараса не збяжыць. Под вечер згаслі яркія кастры, смыкамі серабранымі вятры зайгралі ў нетрах лесу, загулі. Янук агледзеў зброю, патрантаж. Развітваючыся, ён прытуліў раіну да грудзей. Бывай, мне час. Не пакідай, возьми мяне з сабой. Адной у лесе сумна, сокол мой. Ты не адна, ты ў лесе ўдваіх. Як цені паміж сосен векавых, цікаючы, усе яны ішлі, пакуль не выйшаў ветага прасвет. На ўзлессі партызаны заляглі у высокіх папаратніках траве. І доўга трэба ім чакаць было, пакуль сном змораны задрэмле лог. У вокнах старысты мігцеў агонь. Скрыпеў асвер у начную цемру сінь, заржаў на вадапоі нечы конь, памалу заціхалі галасы. Янук глядзіць, бы хоча адгадаць, што затаіла гэта ноч і даль. Чаму яшчэ ў гарыдаўца агонь? Ці пачувае мой расплату ён? Сумленне непакоіць, і яго асенняй поўначы не хмарыць сон. Пора ісці. Прымерзлі пальцы рук да зброі. Чуеш, камандзір? Янук па голасу пазнаў Банадыка, устаў з зямлі. Ідзем, калі пара. Праверце стрэльбы. І па хмызняках павёў, цікаючыся, свой атрад. Вось тут. Падыдзем у прыцемку пад самы іх парог.
Ударом збіты з ног асунуўся ля прызбы на пясок нямецкі вартавы. Теперь пошли. Кто там? Дежурный капитан? Мо посветить? И без огню потрапим, господар. Кто это? Кто? Оберштурмфюрер Курт спытаў у гарыдаўца, які ў кутку збялелы, як аглушаны стаяў. Что же не мел, сусед? Скажи, няхай даведаецца фюрер твой, хто я, каб веселей было ему здыхаць. Але, відаць, Курт зразумеў і так усё, бо за акном засакатаў раптоўна кулямёт, пачуўся ўзрыў, аж дымам з бэлек закурыўся пыл. Хацеў Курт вырваць маузер з кабуры, ды грымнуў стрэл, і ён, нібы сляпы, схапіўшыся за галаву, пачаў на помач клікаць вартавых, крычаць, ды рынуў, пакіснуўшыся пад стол. Цяпер Янук ужо страляў наўгад. Калі апошні выпусціў зарад, ён вобмацкам дабраўся да стала. Але гарыдаўца і след прастыў. Праз выбітыя шыбы выў асенні вецер, раптам уляцеў у хату банадык. Ідзі хутчэй, пакуль не падпалілі гэтых сцен, і немцы нас не абышлі яшчэ. Нападам ашаломленыя перш, фашысты лезлі на агонь цяпер, упэўненыя ў перамозе, бо пастаўлены на лазні кулямёт усё змятаў, касіў перад сабой, адрэзаў партызанам адыход. А з-за густых прысады вішняка фашысты беглі ўдвох на Янука. Яны наскочылі, хацелі ўзяць у палон. Трымайся, сынку, не давайся ім! Крычаў Лукаш, хаця з усіх старон сам быў акружаны кальцом стальным. Янук ударам ног фашыста збіў і, вырваўшы з рук немца карабін, на помач кінуўся. Глушы, Янук, глушы, пракляты! Цесть Лукаш крычаў, сам прабіваючы штыкоў сцяну, малоцячы па касках з-за плеча. Але Янук дабегчы не паспеў. Ён толькі бачыў, як Лукаш асеў, і кроў яму афарбавала скронь. Пасля імглой усё завалакло. Зноў кулямёт на лазні, і агонь, і ўзрыў ускалыхнуў чырвоны лог. Мінулі дні. Глыбокія снягі пазамяталі гурбамі шляхі. На нарах ранены Янук сном змораны драмаў да паўначы. Раіна сына не спускала з рук, калышачы і ціха пяючы. Не плач, засні, сыночак родны мой. Няхай адпачывае бацька твой. Няхай яму загоіць раны сон, загоіць раны, што агнём гараць, каб мог злым ворагам адпомсціць ён за ўсіх дзяцей, што ў гэту ноч не спяць. Заснуў. Не будзе сокала ніхто будзіць. Мне ж трэба зараз у сяло схадзіць да фельчара. Хварэе бацька наш. Вазьмуся лібаў патрантаж. Раіна доўга стукала, пакуль ёй адчынілі. Хто ты і адкуль? Не бойцеся, свая. Мо, калі ведалі, я Лукаша, дачка. Дачка яго? Што ж, ластаўка моя, ты скажаш? Раіна пачала апавядаць пра гора, пра сваю бяду тугу. Уважыў бы цябе, але бяда, што я ісці далёка не магу. Не ведаю і сам, як памагчы. Ужо даўно нікога не лячыў. Закінуў струман з лекамі ўклеіць. Схілілася Раіна і ў руку пацалавала фельчара. Але не адмаўляйцеся, і Януку майму дапамажыце ўстаць. З удзячнасцю век буду ўспамінаць спагаду вашу. Цяжка мне было пакінуць сына і сюды прыйсці. Але яшчэ горш пакідаць сяло, вярнуцца ў лес да хворага ні з чым. Ну, добра. Дзе прыстанішча? Далёка да яго? Смалярню ведаеце? Ведаў з даўніх дзён, калі хлапцом хадзіў яшчэ ў грыбы. Дык з вамі пойдзем зараз мы туды. Не, я не хадок з табой. А ты ідзі, не стой. Дарогу сам па памяці знайду.
і ў смалярню. Сёння ж я прыйду. Раіна выйшла з хаты, і ясней на сэрцы стала. Быццам хмары дум трывожных толькі і былі ў сне. Хутчэй спяшалася ісці дамоў. Удачна выйшла вартаўнікоў, былі заняты, смалілі кабана. Ды раптам з іх адзін аклікнуў. Хальт! Калі ж не затрымалася яна і кінулася ўцякаць праз сад, яе дагналі. Хто ты, партызан? Прыклад вінтоўкі сонца пагасіў, пачула боль удара ў плячы. Ды засланіцца не хапіла сіл. Яе ўвялі ў хату. За сталом, не адварачваючыся, сядзеў з газетай нехта. Дзіўнае было ў Раіны пачуццё. Не помню, дзе, а недзе бачыла круты пакат плячэй гэту постаць. Камендант памалу да палоннай падышоў. Адкуль, красуня? І чаго прыйшла? Адведаць захацела сваякоў, а родам я з суседняга сяла. Пазнаўшы голас, незнаёмы ўстаў. Раіна! Колькі дзён цябе шукаў, пытаўся, дзе загінула, і вось, калі ўдалося ўбачыцца з табой. Дарма, гарыдавец, ты скардзіўся на лёс. Як бачу, стараста знаёмы з ёй? Даўно знаёмы з ёю я. Даўно знаёмы з жонкай Янука. Раіну кінулі ў сцюдзённы хлеў, дзе праз малую шыбіну сінеў кавалак неба. Змарыўшыся яна, быкола з бурай скошана лягла. Панурая стаяла цішыня. Не ведала, як доўга мары сон цягнуліся. Збудзіўшыся, агонь Раіна ўбачыла перад сабой. Не бойся, я гарыдавец. Хацеў па шчырасці пагутарыць з табой. Прыйшоў, ты спала, а будзіць не смеў. Па што прыйшоў ты ў маю турму? Тут дзверы толькі ворагу адчынены майму. Раіна, я прынёс табе свабоду, вымаліў яе ў немцаў. І не наракай на лёс, які з маімі звёў твае шляхі, бо іншым выхаду адсюль няма. Воўк з кіпцюроў не выпусціць дарма. Якую ж плату пажадаеш ты? Не маю ні дварышча, ні кала, не маю чырвонцаў залатых, чым выкупіцца, заплаціць магла. Ты угадала. Толькі пра адно. Забылася, што я люблю даўно цябе, Раіна. Будзеш ты маёй, бо без цябе не міл мне Божы свет, а без мяне не вырвешся жывой. Пан камендант прасіў, каб ты на след нас вывела, адкуль прыйшла сама. І так селібе выхаду няма, загіне сам і ўвесь яго атрад, бо каля кожнага цяпер сяла пільнуюць немцы іх, як куранят. Замала просіць немец. Перадай, што ўсё ж дарогі ў партызанскі край я выдаць не магу. Ды і чаго самому лезці ў лясы да нас? Адведаюць гаспадара твайго, хай пачакае, блізка гэты час. Калі ішла дарогаю сюды, да помсты клікаў папялішчаў дым, магілы, што занёс сцюдзёны снег, раскалыханых шыбеніцаў гай, пракляцце лютым катам ад мяне, ад жонкі партызана перадай. І ты, гарыдавец, мяне забудзь, пакінь. Немнога вольных у мяне хвілін, чым быць тваёй, лепш з хвалямі ракі здружыцца мне, ці згінуць у пятлі.
Ішла вясна, і туманом густым заслаліся ім шары, балаты. Пры цёплым ветры хутка мог з балот крануць плыты серэбраныя лёд і ўсе шляхі да партызан парваць. Знаў камендант, што летам будзе горш за Януком Сялібай паляваць. Больш недаступным стане цёмны бор. Ён выклікаў гарыдаўца. Хутчэй жаніся, стараста, пакуль яшчэ я маладухі ад цябе не ўзяў. Усё маўчыць палонніца твая? А ты даўно разведаць абяцаў пра Янука. Не мог прадбачыць я, што простая бярэзіна ў бары чачоткай будзе. Шмат раз гаварыў, каб паказала сцежкі партызан, ці навяла на іх патайны след. І ёй даруе ўсё пан камендант. І зноў магла б пабачыць вольны свет. Але учора, калі ўспомніў ёй, што арыштован фельчар і што ён згадзіўся быццам выдаць Янука, сказала мне: заруба маніць вам, бо толькі я патраплю адшукаць дарогу ў лагер, ведаючы там і дрэва кожнае, і кожны пень. Дык як жа? Так, пакажа заўтра дзень. Мінуў трывожны для раіны дзень. Не ведаю, што мне рабіць, калі сапраўды фельчар думае прадаць. Як праляцець праз снежныя палі і партызанам вестку перадаць? Як папярэдзіць? Голас па лазе развее вецер і не данясе. Даць хусткай знак? Ці ўбачыць з-за лясоў, а крыллі звязаны ў самой, і мне не вызваліцца ад вартаўнікоў. Адзіны выхад. Дзікаю трапой адвесці смерць ад роднага гнязда, як часам кнігаўка адводзіў даль над паляўнічым кружачы, пакуль падбіты ў траву не ўпадзе. Раіна ўсё абдумала ў кутку сваёй турмы. Будзіўся новы дзень. Яе штурхаючы пагналі прыкладамі на двор. Шнелер, Шнелер, ідзі хутчэй. Сінеў далёкі бор. Насустрач падымалася зара. У цёплым ветры чулася вясна. І свет раіне здаўся гэты раз такім прыгожым, ясным, што яна хацела на каленях цалаваць зямлі праталіны і неба гладзь, усё, што з сонцам. Мо ў гэты дзень яна пакіне, не пабачыць больш. Ідзі хутчэй, ведзі нас за сабой. Ішлі фашысты п'янаю гурбой. У кожнага ў руках быў аўтамат, адзеты маскіровачны халат. Як на вяселле весела ішлі. Шнелер, Шнелер, паглядзі, такія ўсіх партызанаў лёс. Аднекуль вецер пер'я дым унёс. На месцы хаты фельчара бяроз, што ўпляталіся ў жываплот. Раіна з жахам згледзела чарнеў лом галавешак, і каля варот зарубы труп, абгінеўшы вісеў. Цяпер мне зразумела стала ўся агідная гарыдаўца хлусня, якую мяне стараўся затруціць, як павуціннем чорным абматаць. Як хочацца туды мне падысці, нізкі паклон нябожчыку аддаць, ды прабачэнне папрасіць яго за думы крыўдныя. Але кругом былі фашысты. Проста на цянькі хутчэй пайшла, бы трапіла на след, вядомы толькі ёй, на шлях, які знікаў за небасхілам у імгле. Ужо даўно за ўзгоркамі сяло схавалася. Гусцее буралом. То хмызнякі ўздымаецца сцяной,
векавыя волаты ў бары у край не пушчаюць таямнічы свой, сукамі пераплёўшыся ў гары. Глухія нетры. Толькі звер сюды даўней заходзіў, воўчыя сляды віднеюцца між расахатых хвой. Згушчаецца смалістых сосень тень, нібы не дзень, а ноч над галавой. О, заблудзіла, не туды вядзеш, калі ж ён кончыцца, пракляты гэты лес. Але маўчыць раіна, і далей вужакай немцаў цягнецца атрад. Ёй хочацца, каб быў бясконцым лес, з якога б не вярнуліся назад ніхто, ні стараста, ні камендант і ні адзін штурмавікоў салдат, каб тут усе ў нетрах паляглі. Раіна выйшла сцежкай да ракі, дзе партызанскія пасты былі. Угледзелася пільна ў хмызнякі, на беразе ні следу не відаць, ні свежых вогнішчаў. Шуміць вада пад крыгамі. Куды ж ісці далей? Туды, гарыдавец, туды, смялей! На брод раіна паказала, і хутчэй сама ўзышла на храпаваты лёд. Лёд пад нагамі трэскаў, западаў, як смерць чарнела ў лужынах вада. Але гарыдавец і камендант ішлі памалу за раінай, для якой суседні бераг, выплыўшы з імглы, здаваўся берагам і той зямлёй, дзе зможа волю адшукаць і зноў пабачыць зарыва сваіх кастроў. Чаму дагэтуль цішыня? На беразе не шалахнецца куст, і толькі хрыплы голас гругана трывожна будзіць сонную раку. Лёд уцякаў з-пад цяжкіх ног салдат. Фашысты, бродзячы ў вадзе, вярталіся назад. Тут не перойдзе чорт. Хутчэй скажы ёй стараста, каб паказала брод. Але гарыдавец у гэты час, сам праваліўшыся з вады, пачаў на лёд вылазіць. Крыгу, на якой была раіна, аддзяліла тонь і, закружыўшы, вымчала з вадой да берага другога, да кустоў. Адразу па раіне ўздагон шалёна немцы павялі агонь. Густы дождж куль па хвалях секануў, скасіў раіну. І калі яна прыўстала, клічучы: Янук! Янук! Ёй толькі рэхам кожная сасна адклікнулася ў нетрах векавых. Лёд апаліла вогнішча крыві, гул выстрэлаў, як навальніцы гром, за крыгай плыў. Пакуль яе залез, мінаючы навіслы буралом, не вынесла, не скрыла ў імгле. Няведама, ці чула на свой крык адказ раіна, выстрэлы ў бары з другога берага, ці, можа, не. Больш не устала з крыгі, і дарма за хваля і хваля звонкай пены снег на косы асыпала, і дарма яе будзілі сосны і вятры у полымі вячэрняй зары. З раінай крыгу быстрая рака праз нетры баравыя несла ўдаль, і на вясенніх горах, лазняках раўла, грымела талая вода. Калі заціх на пераправе бой, хаваючыся ў цемені начной, паклаўшы ў сані раненых сваіх, дарогай немцы пабрылі назад. Больш як палова засталася іх ляжаць пад выварацямі, а шмат рассеялася па сасняку, уцякаючы ад партызанскіх куль. За гэтым следам партызан атрад ішоў нястомна, гонячы назад разбітых ворагаў. Янук пазнаў старыя месцы, дзе з банадыком, палюючы калісьці дапазна, цягаліся за раненым ваўком. Цяпер сяліба следам палазоў з тугой,
с надеей в грудях ішоў. С тугой, што на праталіны зямлі, дзе звоніць песня жаваранка зноў, і дзе шпакі барознамі пайшлі, не хутка ляжа сейбіта зярно. З надеяй, што праз цемру аблакоў, прабіўшыся, зазяе сонца зноў, развее ветер папялішча ў дым, і рэкі змыюць след крывавы зніў, і будуць вёсны цветам маладым век асыпаць героям курганы. Шаноўныя слухачы, у тэатры беларускага радыё прагучала радыёпастаноўка «Янук Сяліба» паводле аднайменнай паэмы народнага паэта Беларусі Максіма Танка. Рэжысёр-пастаноўшчык, народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская. Гукарэжысёр Віктар Лішчанок, рэдактар Тамара Абакумоўская. Ролі выконвалі ад аўтара артыст Леў Валодзін, Янук Сяліба, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ігар Лапцінскі, Раіна, заслужаная артыстка Беларусі Людміла Тимофеева, Гарыдавец, народны артыст Беларусі Віктар Лебедзеў, капітан Шарон, артыст Абрам Навасельскі, Заруба, фельчар, артыст Уладзімір Яркоў. У радыёпастаноўцы таксама занятыя артысты Юрый Галкін і Уладзімір Унукаў. Год запісу 1964.